Блакіт вачэй у летнім полі лён, волосся, нібы белая кудзеля, а шчокі, як чырваналісты клён, і галасочак салавейкі трэлі. Малая беларусачка моя, краса яе чароўная адкрыта, такімі наша поўніцца зямля, іх з іншымі ніяк не пераблытаць. У вачах таіцца сінь азёрных вод, на твары прыгажосць ад зараніцы. І бровы паразбегліся ў разлёт, а губы узялі чырвань у суніцы. Яе краса вясновы светлы май, на вуснах зяе добрая смяшынка. Яна ўжо прадстаўляе родны край, хаця яшчэ маленькая дзяўчынка. А ці ведаеш ты, дзе ты жывеш? Ну, вядома ж ведаю, напэўна, адкажаш ты. Дома. Але што такое дом? Правільна, гэта кватэра ці хата, дзе ты спіш, гуляеш, ясі, глядзіш тэлевізор. Гэта твой дом. Там яшчэ жывуць твоя мама, тата, брацікі і сястрычкі. Там у цябе ёсць шмат цацак і кніжак. Але вось ты з татам і мамай паехаў у іншы горад ці вёску, у госці. Значыць, твой дом не толькі кватэра, але і ўвесь Мінск, цэлы горад. А цяпер паглядзі навокал. Бачыш, вунь той лес. Гэта твой лес. Таму што ты можаш разам са сваімі татам і мамай у любы час пайсці ў яго ў грыбы ці ў ягады. Але гэта лес і ўсіх тваіх сяброў. І Валеркі, і Наташкі, і Марынкі, і Сяргейкі. І рэчка, на якой ты дапамагаў старэйшаму брату лавіць рыбу. Таксама агульная, наша. А ўсё гэта і лес, і рэчка, і зямля, па якой ты ходзіш, і горад, у якім ты жывеш, і вёска, у якой жывуць твоі бабуля і дзядуля. Усё гэта называецца адным словам – радзіма. У яе імя ёсць Беларусь. Прыгожае імя, праўда? Ну а людзі, якія жывуць у Беларусі, гэта значыць мы з табой, называюцца беларусамі.